Усіх вітаю. Гэта чарговы манакаст, які я раблю проста таму, што мне гэта цікава. Вось спрабую пазбавіцца ад гэтых восей пастаянна, але пакуль што гэта не тое, каб мне ўдалося. Паглядзіце, якая ў мяне клёвая цішотачка. Дзякуй шчыры. Гэта падарунак ад сябра. Сёння пабачыў трэйлер Марці Супрым або Марці найвялікшы. Я неяк не памятаю, як там называецца гэта стужка. Гэта круто. Я пабачыў трэйлер, там нават ёсць крышачку мяне. Сачыце за навінамі, мусіць хутка выйсці. Будзе смачна. Я не ведаю, ці будзе гэта дубляж. Я не ведаю дагэтуль да канца, ці паклічуць мяне. Ну, калі ёсць у трэйлеры, то, напэўна, мяне паклічуць, але, пабачым. Вось, на якія ролі і ці ўвогуле так. Але клёва, я наўмысна адкладаю прагляд гэтага фільма, бо мусіць быць смачна, мусіць быць цікава. Судзячы па аглядах кінакрытыкаў і проста тых людзей, якія схадзілі ў кіно, гэта проста ачмурэнна. Прыкольна. Галоўны герой мудак. Што яшчэ з навін апошняга часу? Даглядзеў Devil May Cry нарэшце праз год, напэўна, пасля таго, як ён выйшаў. Ну, прабачце, не было ўсё ніяк. Рукі не даходзілі, вочы не дабягалі. Агульна кажучы, нейкае фуфло. Мне мульт не спадабаўся абсалютна. Глядзеў ужо па інерцыі, проста каб неяк просто каб даглядзець ужо. Агучка файная, пераклад файны, сам змест мяне не ўразіў абсалютна, ні на вось такую вось пісечку абсалютна. Паглядзець можна, як на раз за вечар праглядзець, ён там не дужа доўга цягнецца, і гэта ягоны плюс гэтага мультсерыяла, што ён кароткі насамрэч. Скончваем працу, спадзяюся, на наступным тыдні скончым працу над бітвай за бітвай. Засталіся там... Я ўжо, так бы мовіць, скончыў амаль як менеджер гэтага праекта чарнавую версію, даслаў яе, не амаль, а скончыў чарновую версію, даслаў на прагляд, ну там нашым даберам і яшчэ там сябрам. Збіраем правачкі, трэба будзе зрабіць фінальныя правачкі, ужо вось апошнія. Потым, не ведаю чаму, але нейкая трабла з гукам у мяне, прычым менавіта ў мяне, у майго персанажа, на другой гадзіне пачынае проста агучка соўвацца дзесьці на секунду, на 1,5 секунды наперад, прычым, што ў маім праекце ў рыперы ўсё цудоўна. Нейкі баг вылез, напэўна, у працэсе канвертацыі, або яшчэ якая-небудзь магія адбываецца, абсолютна мне незразумелая. Ну, паглядзім, пастараюся проста меней рэндэрыць, або з іншымі кодекамі на аўдыо вось гэтым разам, пасля правак, што будуць. Пабачым, спадзяюся, ўсё будзе добра. Ну, а не, тады я ў срацы. Будзем што-небудзь прыдумваць. Бо не ведаю пакуль, першы раз такім сутка. Не, хлушу. У нейкай... У бадзягах была падобная праблема. Я не памятаю, на жаль, уже, як калі мы працавалі над бадзягамі, там таксама гук з нейкай прычыны абсалютна незразумелы, проста сам пасоўваўся. Прычым на таймлайне ўсё ў цябе добра, ты рэндэрыш гук, ён у цябе пасунуты. І я не памятаю, я неяк там абразаў, напэўна, пачатак просто гукавой арыгінала, нават арыгінал, по-моему, я абразаў пачатак, просто каб, ён не пасоўваўся, і гэта дапамагло. Вельмі дзіўная штука, нейкія прыколы просто вось канвертараў, рэндэраў, не ведаю. Факхам Холл, ён не на паўзе, я чакаю апошнюю даберку, калі яны дашлі чарновую агучку, гэта мусіць адбыцца вось, спадзяюся, сёння, або на наступным тыдні, бо сёння ўжо нядзеля, можа быць і не. Будзе смачна, клянуся, будзе класна. Падчас працы над бітвай за бітвай я ўжо крыху стаміўся, таму я
Ну, напэўна, гэта адна з прычын, што я шмат якія памылкі просто не заўважыў, бо мне там начинаюць потым накідваць. Калі хто не ведае, раскажу, вядома, калі робім фільм там або якую-небудзь серыю серыяла, звычайна мы яе адразу, вось калі сабралі як відэафайл, мы её адразу не выкідваем у доступ або там для патронаў, так. Яна яшчэ праходзіць працэс такой праверкі агульнай. То бок спачатку ты як чалавек праслухоўваеш як кантралёр працэса, так, выслухоўваеш агучку, якую табе даслалі, пішаш праўкі, людзі выпраўляюць, потым ты збіраеш файлы, даеш яшчэ як бы такі ўнутраны паказ кладзеш. І вось падчас вось гэтага ўнутранага паказу могуць яшчэ вылезці некаторыя там хібы, які ты не заўважыў. Вось я даволі багата не заўважыў, не ведаю чаму, ці то стаміўся, ці то просто неуважліваем, ці можа быць я яшчэ гэта ну, можа быць адной з прычын гэта тое, што мне не дужа тое, каб ўжо і цікава працаваць над гэтым праектам. Я такі, ну ладно, і так сойдзе. Я стараюся такога унікаць, і звычайна я так не раблю, але мне здаецца, што нейкае такое вось унутранае дэмон такі, тыпу, ты нормально, расслабься, чего ты тут шепча. Ну, карацей, не тое, што я забіваю, ну, бывае, што даволі часта штосьці там пропускаю. Замыліваецца вуха, не ведаю, як заслухіваецца вуха, і ты шмат чаго просто не бачыш. Ну, праз неуважлівы стому там, ці ты неуважлівы і всякае такое. Факам-кол, так вось, пастараюся такога ўнікнуць, пастараюся больш адпачыць перад праверкай факам-кола і спадзяюся, што гэта будзе просто ачмурэнна. Што мы робім у цемры? Серыял, 5-я серыя 3-го сезона ў працэсе. Чакаю пакуль даберка, то бок там буду я і яшчэ 2 жаночых галасы. Чакаю, пакуль там мне ўсё дашлецца. Адна даберка засталася. Ну і адпаведна праверка, агучка, потом праверка, ну і праўкі. У меня тут нешта написано думкі на гэты конт. Все, я успомню, у меня тут невялічкі такі канспектик ёсць. Думкі на гэты конт. Што я хацеў сказаць? Я задзяўбаўся працаваць над гэтым серыялам, бо ён гэта ўсё марудна робіцца пераклад. Я без усялякіх там кпінаў у бок перакладчыка Артёма, вялікая яму пашана. Марудна робіць, ну гэта як бы факт, усё загружанае. Хочацца просто хутчэй гэта ўсё зрабіць і скончыць уже гэты трэці сезон, бо на мою думку трэці сезон цягнецца ну занадта доўга, занадта марудна, вельмі павольна. Што пераклад і што мы агучваем таксама, ўсё вельмі цяжка. То людзі хварэюць, то там загруз па нейкай працы, то там у мяне там, ведаеце, там могуць быць прыярытэты не ў бок гэтага серыялу, даводзіцца штосьці пасоўваць. Это просто такое, я чамусьці я вырашыў, што у 3-м сезоне 6 серый, ну нейкі баг у галаве, а потым заходжу на HDRS-ку, гляджу колькі там серый, а там 10. А я думаў, што мы 5-ю і 6-ю і скончым. І я такі ўжо радаваўся, і потым гляджу, што я памыляўся даволі моцна, і там яшчэ рабіць столькі ж 5 серый. Я такі, боже мой. Вось, калі што, я хачу дарабіць усе 6 сезонаў. Ну, гэта крышачку зойме часу такімі тэмпамі, калі будзем рабіць. Неяк першы сезон даволі хутка мы рабілі, другі сезон таксама даволі хутка, ну адносна ўжо павольней, але адносна хутка. А тут ужо даводзіцца чакаць, пакуль табе перакладчык дашле субцітры, вось, потым ты чакаеш, пакуль зробіць пакуль даберкі зробіць свае часткі. Ну ладно, жывы будзем, не памром, спадзяюся, напэўна. Што яшчэ хочацца сказаць, акрамя агучкі? Нет, яшчэ не ўсё пра агучванне. Гучная такая навіна, валадар пярсцёнка ў Беларусі. Я не буду казаць, як гэта атрымалася увогуле, бо я не ведаю.
шчыра кажучы, ніякіх падрабязнасцей. Ну, амаль ніякіх, пра якія я, напэўна, і тут нават не хачу расказваць. Але гэта дробязі. Я насамрэч мала чаго ведаю. Пра гэта нават напісаў онлайнер, нават 2 артыкулы. Спачатку, што будзе паказвацца, ну, пракат. Потым, што ён так напісаў такі артыкул, на жаль, на расейскай, што гэта тыпу хіт. Цікава было чэкнуць каментары. Большасць каментарыяў станоўчыя, ёсць беларусафобскія, ну, вядома, куды ж без іх. Яны актыўна лайкаюцца, што я пабачыў, кімсьці, чымсьці. Але станоўчых водгукаў нашмат больш. Увогуле лічу, што трэба меней неяк звяртаць увагу, альбо браць такія каментары пад увагу, даваць ўжо прыгожа гаварыць па-беларуску. Яны не нясуць абсалютна ніякай карысці. Ну, можа быць, для кагосьці яны нясуць нейкую там інфармацыйную, нейкі інфармацыйны сэнс. Для мяне не. Я заходжу ў трэц, мне проста хочацца ванітаваць. Мяне раней ванітавала тыктоку, ад каментарыяў менавіта ў тыктоку. Гэта адна з прычын, чаму я ў тыктоку абсалютна не актыўны. Я там нічога не чытаю, я там нічога не гляджу. Ну, вельмі рэдка сапраўды магу штосьці зайсці, паглядзець, што мне там мае знаёмыя даслалі. Але агульна, ну, такое адчуванне, што ну, там IQ 35 і меней у людзей. В прынцыпе, напэўна, гэта заўсёды так было. Асабліва гэта табе падаецца, калі ты не згодны. Ну, або там, калі людзі пішуць абсалютную нейкую лухту. Быў нават невялічкі нейкі такі скандальчык з гэтай нагоды. Калі што, у трэце чамусьці, ці там алгарытмы, можа быць, так працуюць, лічыцца, што гэта самая беларуская, або трэц уважаецца за самую беларускамоўную соцсетку. Не ведаю чаму, не ведаю, як так сталася, мне таксама там шмат чаго трапляецца. Я трапіў там спачатку на адзін допіс аднаго аккаунта, што ён забаніў чалавека за тое, што ён хадзіў і пад допісамі пра паказ валадара пярсцёнкаў, што ён пытаў, а колькі прыйшло людзей. І я ведаю як таго, хто забаніў, і таго, каго забанілі. І гэта забаўна. Назіраць. Чувак просто збіраў статыстыку, яму было цікава. Не з нейкай там дрэннай нагоды, каб потым там нейкую там дэзінфармацыю распаўсюджваць. Не, ну вось... Неяк так і жывём. Вось, збіраць інфармацыю ў Беларусі небяспечна. Залі былі поўныя, я бачыў сваімі ўласнымі вачыма, ну, не залі, але запісы з Менску, яшчэ былі паказы ў Гародні, і будуць яшчэ паказы ў Гародні. Другі таксама будуць паказваць. На маю думку, нават калі там палова залі, гэта станоўчы паказнік, і гэта круто. Калі ў Гародні людзі ідуць, не толькі я маю на ўвазе Менск крышачку больш, як я зразумеў, быў забіты людзьмі, там нават былі аншлагі. Абсалютна цалкам упэўнены, калі беларускаму гледачу рэгулярна на пастаяннай аснове прапаноўваць кінасеансы па-беларуску, пракатчыкі заробяць грошай. Я абсалютна ў гэтым упэўнены. І гэта не тычыцца толькі нейкіх там шэдэўраў, а тычыцца і такіх іншых, не толькі там не пра валадара пярсцёнка, не пра Марвел, а і іншыя стужкі. Вось Марці Супрым было б файна паказаць у беларускай агучцы. Таксама даволі нядрэнны фільм, як я зразумеў, і яму пасуе агучка нашых дабераў. І праца перакладчыку, вядома. Што яшчэ хочацца сказаць наконт спрэчак. Стараюся не ўлазіць у спрэчкі, як я ўжо казаў у мінулым монакасце. Я іх проста прагортваю, магу нават не чытаць, мне гэта пачынае ўдавацца. Атрымліваецца у мяне гэта пачынае. Адзінае, што
бываюць такі цікавыя спрэчкі насамрэч, вось русізм, не русізм, як мы там ужываем одно слово, як мы там у беларуску ужываем другое слово. Гэта ўжо пачынае крыху юшыць мяне, ну такого кшталту спрэчкі, бо гэта дурасць, як бы, такая вось наша беларуская мова, спрачацца на гэты конт, гэта просто прасоўваць сваё ўласнае стаўленне. Камусьці падабаецца слова янтар, камусьці падабаецца слова бурштын. Хадзіць до людзей, неяк задзёўбваць іх і выпраўляць сінонім на сінонім, я ўважаю, гэта нейкі дроч абсалютны, які мае сэнс толькі для таго, хто выпраўляе. Хіба мы не ведаем іншых слоў сіноніму? Не ведаю, карацей, выключна сваё ўласнае стаўленне. Бурштын паланізм, янтар русізм. Вось так і жывём. А ў беларускай беларускай мове слова іменна і менавіта ўвогуле гэта чыстае. Адзін з Расіі прыйшло слова, а другое з Польшчы. Тут каму што бліжэй. Крыху юшыць не тое, што такія спрэчкі, яны заўсёды былі і, на маю думку, заўсёды і будуць, просто што ёсць нейкая такая каста мікраблогераў, якія свой контент, у прынцыпе, на гэтым і будуюць. Яны актыўна адказваюць на нейкія там каментары, яны не прапускаюць абсалютна нічога, яны можа там нават баняць ці нават і не баняць нікога, але вось пастаянны вось гэты вось срачык, на мою думку, гэта смецце. Гэта інфармацыйнае смецце, якое можна і не паказваць абсалютна нікому. Вось алгарытмы наадварот. Давайте мы вам пакажам гэта, як толькі ты адкрыеш праграму. Гэта ўжо крышачку задзяўбала, нават і не крышачку, не ведаю. Вельмі ж багата вольнага часу у людзей, каб срацца з усімі наконт там свайго пункту гледжання. Калі што, я стараюся унікаць русізмаў, гэта проста маё ўласнае стаўленне, мне больш так падабаецца. Я нікога не заклікаю, я ў падкасці таксама. Дарэчы, Барада запісалі з ім падкаст з Лёшам Картыннікам. Ідзіце паглядзіце, у цёмным лёсе ёсць 3 гадзіны 20 хвілін, амаль нічога не выразана. Файная размова выйшла, такая душэўная, такая па-дамашняму. Вось, і там мы таксама закраналі гэтае моўнае пытанне. Я стараюся нікога не выпраўляць. Па-першае, мне абсалютна гэта не цікава. Людзі, ёсць як бы літаратурная мова, ёсць мова не літаратурная. У быту, калі я размаўляю на беларускай, я магу там і трасяніць, і гэтак далей. Калі ты ўжо... Я ўважаю, што гэта абсалютна ок. А калі ты ўжо робіш нейкі там прадукт на публіку, то бок, гэта маё ўласнае стаўленне, трэба, каб ён быў хаця б, крышачку нармаваны. Вось, то там уже трэба нейкімі там нормамі і карыстацца, і услоўнікі зазіраць, і гэтак далей, увогуле працаваць над гэтым трэба. Вось, а калі ты будуеш свой блог выключна на срачах наконт янтара ды бурштыну, гэта ўжо нейкае смецце, калі шчыра. Што яшчэ хочацца сказаць? Задзяўбла зіма, хачу вясну, не магу. Не магу цярпець снег, не магу цярпець лёд, задзяўбло ўсё. Вельмі цяжка чамусьці, мне даецца, менавіта гэта зіма, менавіта люты і перыяд увогуле пасля Новага года, ён, на мою думку, нейкі вельмі зацягнуты. Календарных дзён прайшло столькі ж, колькі ў мінулым годзе, і па-за мінулым годзе, але я стаміўся нашмат больш. Просто стаміўся, колькі... Дайце цяпла, дайце сонца. Хаця бы вось, каб растопла. А горад, у якім я жыву, калі што я жыву ў Гданьску, ён просто... Вельмі багата снегу. Вельмі багата снегу, і тратуары не тое, каб чысціць. Іх могуць праехаць трактарам крыху пачысціць, але вось, прынамсі там, дзе я жыву, гэтага амаль не робіцца. І ты ідзеш просто па шматузроўневым такім снезе, які утаптаўся, потым нападаў снег, растаяў, пакрыўся коркай льда, гэты снег, потым яшчэ нападаў, і зноў лёд, потым яшчэ снег, утапталі яго людзі, і гэта просто, напэўна, такія вось
пласты, нейкія слаі такія вось, як я не ведаю, як торт Наполеон. Я не як гэта ўсё будзе таяць, абсалютна незразумела. Мне здаецца, гэта будзе ляжаць да мая просто. Вельмі не люблю зіму, трэба кудысь ехаць, я не знаю, там з'язджаць, увогуле жыць. Вось на мою думку, я лепей папакутаю ад гарачыні, ад спёкі, чым я буду вымушаны цярпець вось гэты вось перыяд ад лістапада да канца сакавіка. Ад лістапада да канца сакавіка я просто не хачу выходзіць з дому. У мяне просто няма ніякага жадання пакідаць арандаваную кватэру. Я вось, калі б была моя воля, я бы працаваў бы з дома. Ну, я магу працаваць з дома, але я так не раблю наўмысна. Я бы працаваў бы з дома, я бы заказваў бы сабе якія-небудзь дастаўкі, разарыўся бы, конечно, гэтым бы, але, ну, максімальна просто мерзкі перыяд, які просто хочацца вось такой заплюшчыць вочы. Дайце мне прапафольчыку сюды і разбудзіце праз месяц просто. Але трэба рабіць агучкі і зарабляць грошы, на жаль. І яшчэ бесяць людзі, юшаць. Бесяць, калі што гэта, ну, не тое, каб па-беларуску, ёсць у беларускай мове два дзеясловы, гэта юшыць і вар'яваць, можна казаць. Мяне вар'ююць людзі або юшаць. Людзі, якія такія: «О, боже, так, я люблю зіму, я абажаю зіму, боже, гэта ж найлепш, вы толькі паглядзіце, якія я зрабіла фотачкі, тут як прыгожа ляжыць снег на гэтых галінках». Иди нахуй. Просто не хочу. Гэта адна фотка. І дзеля гэтай фоткі трэба цярпець што? Холод, трэба цярпець што? Лёд пад нагамі, траўмы, бальніцы забітыя, траўмы, недахоп цяпла, недахоп сонечнага святла. Потым, калі пачне крышачку цяплець, ты будзеш просто плаваць, і у цябе будуць джинсы адразу брудныя пасля таго, як ты выйшаў на вуліцу. Мокрыя ногі, соплі, давайте не будзем забываць пра перыяд вірусны. Але, блядь, галінкі ў нас прыгожы. Ой, блядь, що. Вось такія вось зімовыя аптымісты мяне бесяць. Ніхера прыгожага ў гэтай пары года для мяне няма, ніколі не было і наўрад ці калісьці стане. Ненавіджу зіму, і тыя, хто рамантызуе, мне таксама не падабаюцца, хопіць. А яшчэ задралі сабакі. Ладно, давайте так, не сабакі, а гаспадары гэтых сабак, якія не прыбіраюць. Засана ўсё. Ладно, засана. Я разумею, што жоўты снег прыбраць гэта цяжкавата. Але, ну, какахі можна за сабой прыбіраць, бо я выходжу з дому, вось у нас там расчышчаная дарога, дорожка, вось просто некалькі метраў, і яна ўся засаная, бо людзі выходзяць сабакі, вядома, пісаюць адразу, як толькі яны выйдуць. Яны бачу снег і адразу яго апісваюць. І там засана просто ўсё, ты просто ідзеш, вось тебе тут жоўтае, праходзіш крышачку далей, і пачынаюцца вось гэты вось ледзяныя какахі. Ну, просто сабака пакакала, і гаспадар сабакі просто не прыбраў, бо не ведаю, там не хацелася лезці рукамі ў снег, або яшчэ штосьці, або яны падумалі, што ніхто не заўважыць. Не, заўважыць. Прыйдзе вясна, пакажа, хто дзе сраў. Ужо бачна. Карацей, ну, вельмі брудна, просто брудна, ўсё засана, ўсё засрана. І гэта прычым, што яшчэ, ну, гэта не максімальна. Я жыву ў такім раёне, дзе людзі больш-менш такія выхаваныя і стараюцца неяк прыбіраць. А што робіцца там, дзе як бы такога няма, дзе там людзі не такія паважлівыя, так бы мовіць, да іншых людзей. Карацей, піпец. Я ўжо пачынаю, мне просто пачынаюць юшыць сабакі і тыя, хто вось іх выгульвае. Просто такі, ідзіце нахер просто. Вы тут засалі толькі што ўсё, я мушу тут хадзіць. Не хачу.
Ой, бомбіць, крышачку бомбіць ад зімы, ад бруду, ад гаўна, якое ніхто не прыбірае. Ну ладно, большасць прыбірае, але ўсё адно засрана ўсё навокал. Вось, і ад рамантыкаў, якія рамантызуюць зіму. Пагодка не шэпча. Вось, ладно. Добра. Наныў, паныў, некаторыя навіны расказаў. Ах, так, яшчэ адна навіна. Хутчэй за ўсё, калі разграбём Факхэм Холл, будзем працаваць над Scavengers Reign. Гэта серыял, мультсерыял, кароткі, 1 сезон, 12 серый, калі не памыляюся, у такой стылістыцы, у якой быў створаны Common Side Effects, або частыя пабочныя эфекты па-беларуску, якую перакладаў Артём, і я гучу там аднагалоска. І ідэя... Поступіў проста заказ. Вось. Калі ўсё атрымаецца па часе, і мы там дамовімся, будзе яшчэ Scavengers Reign па-беларуску. Я паглядзеў першую серыю, мне не спадабалася. Я такі, ну, трэба даць яшчэ шанец. Можа быць, і што-небудзь выйдзе з гэтага. Так што, вось, такая вось невялічкі анонсік. Магчымы анонсік. Магчымы. Дзякуй за прагляд. Ну і да наступных сустрэч. Піс.